па тэорыі Дарвіна выжывае не той, хто мацнейшы, а той, хто можа прыстасавацца да змяняючыся умоваў. І гэта хто? Гэта беларусы пад гэта падыходзяць. Нацыянальная ідэя дапамагае жыць. Гэта такі штуршок и натхнение для життя. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается национальная Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна ў студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, а са мной на сувязі з далёкага, але такога блізкага ЗША, сонечнай Каліфорніі, амаль на мяжы з Мексікай, горад Сан-Диего, не Сан-Диего, побач там з Сан-Диего, наколькі я разумею, знаходзіцца, так вось... Можна казаць Сан-Диего, так. Можна казаць Сан-Диего. Карацей кажучы, дэпутатка Координацыйнай рады трэцяга склікання ад спісу «Еўрапейскі выбар», сяброўка галоўнай управы Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Марыя Ефімова. Добрый дзень. Прывітанне. Марыя, а ці даўно вы у ЗША ўжо знаходзіцеся? 10 год. А вось гэтая прага да беларускасці, беларускасць вогуле, беларуская мова, некага, ну вот это вот усё. Вот гэта вось усё. А у вас адкуль і як даўно? Это все у меня с дзяцінства. Я все свое жыццё прожила ў Беларусі. Бабуля у меня Мой тата з вёскі. Я ўсё лета праводзіла ў бабулі. Яна размаўляла па-беларуску. Ну, зразумела, не на чысцюткай беларускай класічнай мове, на сваім палескім дыялекце. Але ж гэта першы такі крок, адкуль у мяне ўзялась беларускасць. Потым у мяне быў беларускамоўны клас у школе, і я навучалася ва універсітэце на беларускай спецыяльнасці. То бок у меня было такое добрае асяроддзе, беларускае асяроддзе. Напрыклад, ва універсітэце у нас былі выдатныя выкладчыкі, у якіх вісеў бела-чырвона-белы сцяг у кабінеце. Чакайце, з гэтага месца больш падрабязней. Гэта, я так разумею, ну, ўсё ж таки часы не там 94-96 год, а пазней. І што гэта за дысцыпліна такая? У меня была дисциплина беларуская мова, литература и гісторыя. І так, было такое вельмі добрае асяроддзе яшчэ ў пачатку, калі я вучылася, гэта былі, я думаю, недзе пачатак 2000-х. Так, і вось гэты вайб весь беларускі, ён весь адтуль. Бок мы ганарыліся гэтым усім, як і ганарымся зараз ва універсітэце, і выкладчыкі былі свядомымі, размаўлялі па-беларуску, выкладалі нам і гісторыю, і беларускую літаратуру, і беларускую мову так, як яна павінна выкладацца. Марыя, але ўсё ж таки, глядзіце, хоць гэта і пачатак, то есть 2000-е, нулевые, як кажуць, гэта, канешне, не там 70-е, 80-е, 90-е, калі вось гэта было, што ты там колхозан, что ты там на колхозанскай мове сваім, языку сваём говоришь, но ўсё адно гэта яшчэ такое адносіны да тых, хто размаўляе на беларускай мове, такого, что, ну, это где-то вот адтуль, видать, где-то вот не наши, не гарадскія з вёскі прыехаўшыя, яно было, яно не замінала ўсё ж таки, ну, как бы адчуваць сябе годным, ўсё такое, ну, калі стаўленне такое, як да нейкага такого вось ніжэйшага ўзроўню чалавека. Я адчувала гэта, калі мы спрабавалі ўсім нашым курсам, і
у жыцці па-за універсітэту размаўляць на беларускай мове. Конечно, гэты ціск расійскамоўны ён вельмі адчуваўся. Гавары нармальна, ён быў кожны другі адказ, калі мы пачыналі размаўляць по-беларускаму. Таму так, у грамадстве гэта ўспрымалася, я б сказала, не вельмі шчыра спрымалася вся наша беларускасць. Але ж былі і выпадкі, напрыклад, вось мы падыходзілі ў нейкую кавярню, і там жанчына, я памятаю, такая: ой, дзяўчаты размаўляюць на беларускай мове. Дзяўчаты размаўляюць на беларускай мове. І да нас з такой павагаю яна ставілася там. Ну, такіх выпадкаў, канешне, было, ну, можа, 5 са 100. А чаму, як вы лічыце? Ну, я не буду прыніжаць там іншыя рэгіёны Беларусі, але ўсё ж таки Палессе гэта трошку іншае. Ну, беларуская, не беларуская, але вось за сваю паляшуцкую мову, за свае дыялекты там, ну, мне падаецца, трымаліся даволі моцна. Чаму вот было такое стаўленне? Я думаю, што гэта для ўсіх, хто выдзяляецца з масы. Ведаеце, у Беларусі не вельмі талерантна з гэтым. І калі і беларуская мова, гэта, канешне, яна выдзяляе цябе з расійскамоўнай масы. І тады выдзяляла, і зараз выдзяляе. І вось гэта проста неталерантнасць таго, што цябе вызначае. Я разумею, неталерантнасць у нашага вельмі талерантнага нібыта беларускага народа гэта справа любімая. Але а куды падзелася паляшуцкая ўсё вот это вот вейп, мова і ўсё астатняе? Я разумею, што там расійскае асяроддзе, оно паўсюль у гэтыя часы у Беларусі, ну і да гэтага часу як бы так пераважае. Але куды дзелася сваё? Яна нікуды не дзелася, яно так і застаецца ў вёсках, але ж вёскі, на жаль, выміраюць. І наша задача гэта ўсё захаваць. Але вось вы прыгадалі бабулю, вёску, да якой вы на вёску ездзілі пастаянна. Як яны ставіліся да ўсяго вось гэтага свайго беларускага? Як яны успрымалі тое, што іх традыцыі, іх нейкая вот мова, іх вось гэтая атмасфера ўся нейкая свая, што яно знікае? Ну, вельмі сумна. Я задавала гэтае пытанне сваёй бабулі. І ёй было вельмі сумна назіраць за гэтым. Але ж яна ганарылася всей гэтай спадчынай. Да ёй прыязджала шмат журналістаў, каб яна спявала песні. Яна вся такая была ў фальклоры. Яна спявала шмат песняў, танчыла, ведала пра ткацтва, шмат чаго расказвала, але ж так яна вельмі сумавала, што вёска вымірае. Яна гэта назірала, таму што яна кажа, што іх вёска была вельмі вялікая, калі яна была маладая. Там было, ну можа, пад 1000. Ну, вось, а калі ўжо яна сыходзіла, то, можа, засталося чалавек 10. І яна гэта ўсё бачыла, і відавочна сум гэты прысутнічаў. Але ці не падаецца вам, што ну самі беларусы, нашы вось бацькі, дзяды, яны гэтага лёсу і хацелі не для сябе, але для нас? Як ж заўсёды было? Не, я разумею, што гэта яны ўсе жылі вельмі цяжкае жыццё, пастаянна ў працы, і для сваіх дзяцей яны хацелі лепшай долі. І было такое, што ну вывучыш рускую мову, поедзеш у горад, з'ездзіш, пойдзеш у людзі, станеш чалавекам. Але пойдзеш у людзі, гэта ўсё, ты ўжо страчаны для вёскі. Такое ж вот было? Было, так і было. Вось мой бацька паехаў вучыцца у нейкі там тэхнікум, потым паехаў у Петербург вучыцца, і бабуля вельмі ганарылася ім, і было за што, канешне, ганарыцца ім. І я не думаю, што яны вельмі думалі пра тое, як захаваць мову, фальклор і там нейкую беларускасць у сябе. Як мы ведаем, па гэтай пірамідзе
Маслоў, што спачатку ідуць базавыя патрэбы, што трэба на нешта жыць, ежа, бяспека і гэтак далей. То бок, калі ўжо ў майго бацькі была кватэра, нейкія там добрыя заробкі і гэтак далей, і ён пачаў вяртацца да гэтай спадчыны, я думаю. Што я заўважыла, я не ведаю, як было раней, калі я там была малая, я не памятаю, але вось калі у меня ўжо быў такі свядомы ўзрост, я памятаю гэтае асяроддзе, ён працаваў з мастакамі, я памятаю беларускамоўных мастакоў, вось як Мікола Маеўскі, і ён вядомы берасцейскі мастак, ён заўсёды размаўляў па-беларуску, і то бок у нашай хаце беларуская мова гучала і натуральна, і мой бацька размаўляў на гэтым палешуцкім і размаўляе зараз з сваімі сёстрамі, якія жывуць на Беларусі, на гэтым палешуцкім дыялекце, на гэтай натуральнай беларускай мове. А вы, дарэчы, свой паляшуцкі дыялект памятаеце ці ўжо гаворыце на класічнай беларускай мове толькі? Я кажу на класічнай беларускай мове. Добра, давайте дыялект я разумею, але ж не. Давайте трошечку да вашага пазнейшага перыяду жыцця і праз яго паспрабуем прааналізаваць наш беларускі менталітэт і наше стаўленне. 10 гадоў вы ўжо жывіце ў ЗША, гэта значыцца, вы з'ехалі з Беларусі ў 14 годзе 10, так? 10 так-то. Ну там плюс-мінус. Ну умоўна кажучы, ні пад рэпрэсіі пасля выбараў 10-го года, ні пад рэпрэсіі тым больш 20-го года, ну вы как бы не потрапляеце, што вот я там палітычная эмігрантка, нешта іншае прымусіла вас з'ехаць, што? Ну насамрэч я трапляю пад палітычнага эмігранта пасля 2010 года. Я вельмі даўно ў палітычным русі Беларусі, і вось гэты ціск пасля 2010 года ён і вымусіў мяне з'ехаць у ЗША. Але глядзіце, вот хоть то есть тое, што вы з'ехалі ў ЗША, ну как бы ну з'ехала і з'ехала. Мне тут трэба будаваць сваё новае жыццё, новы дом, трэба сацыялізавацца, трэба, ну как бы вот все, як звычайна рабілі, робяць і можа і будуць рабіць беларусы. Не ўсе, канешне, але пераважная большасць. Можа цяпер трошку інакш, але тым не менш прыязджае беларус умоўна ў ЗША і праз там 3 месяца, паўгады, максімум год беларус недзе і знік. Зато появіўся новы грамадзянін ЗША, амерыканец новы, з пашпартам прыгожым, з усімі астатнімі, і ўсё. Ён да Беларусі не мае ніякага дачынення. Нічога там не это самае. Ўсё, ён амерыканец. Што у вас пайшло не так? Ну, у мяне ўсё пайшло так. То бок так, як павінна было пайсці. Ну, за 3 гады вы, канешне, сказалі, гэта такая мара амерыканская, атрымаць пашпарт. То бок... Не, ну, ён можа уже і не атрымаў яшчэ пашпарта, але ён уже ўсё, я ўжо вот у Амерыцы будую свой дом, сваё жыццё, а вот это вот что-то там было, нічога не памятаю, не было такого. Ну, насамрэч, кожны беларус, які свядомы беларус, і ён заўсёды думае пра Беларусь. Не буду казаць пра ўсіх, але так было са мною. То бок Беларусь, як яно зараз салодка не гучыць, яна заўсёды была ў маім сэрцы і ёсць. І прыехаўшы сюды, ну, насамрэч, ты думаеш, як тут уладкавацца, дзе знайсці працу, дзе знайсці няню для дзяцей і гэтак далей. І зразумела, ты шукаеш гэтых дакументаў, каб ну, все было тут афіцыйна, і мара аб гэтым пашпарце амерыканскім таксама ва многіх прысутнічае. Але ж тое, што ты беларус, яно не забываецца. Ну як ты можаш забыць там сваіх бацькоў, напрыклад, там сваю вёску? Ты заўсёды варочаешся да гэтага.
То бок у меня быў такі стан вось просто усталявацца гады 4, а потым у нас тут ладзіліся і ладзяцца і беларускія вечарыны і дыаспара даволі моцная ў ЗША. Таму беларускасць нікуды яна не знікае, калі ты з'язджаеш з Беларусі. Беларускасць гэта беларусы, гэта яна ў сэрцы. Ну гэта калі яна ёсць у сэрцы гэтая беларускасць, але скажем па шчырасці, ну прынамсі да 20-го года ну не вельмі багата было гэтай беларускасці у тых, хто з'язджаў з краіны, хто ў пошуках лепшага жыцця проста, хто з-за пераследу рознага палітычнага, эканамічнага і гэтак далей, бо было гэта ўсё і раней, гэта толькі тыя, хто ў 20-м годзе прачнуўся, не ведалі, што і палітычныя пераследы эмігранты былі і далёка до 20-го года, але пераважная большасць жа ну, вот, менавіта гэтым і кіравалася. Да, яны не ладно, я трохі утрыраваў, конечно, яны не забываліся пра сваіх бацькоў, якія засталіся ў Беларусі. Яны можа нават на лета там на адпачынак прыязджалі самі ў Беларусі, дзяцей можа адпраўлялі да бабулі на вёску, які вы ў свой час да яе ездзілі. Але ну беларускасці у іх жыцці ну не было больш ніякай, то есть не было там ні з там мовы, ні там нейкая там клопату пра культуры, ні удзел у жыцці беларускай дыаспары, ні ўсяго астатняга. Ну можа у лепшым выпадку там раз за ўсё і за ўвесь час там за колькі гадоў выпадкова патрапілі на святкаванне купальня і ўсё, а то і таго можа не было. Ну і ўсё. У вас такое вось было, і ўвогуле наколькі вось асяродак беларусаў у тых мясцінах, дзе вы апынуліся, Каліфорніі, там у Сан-Дыега тым же самым, наколькі вот там беларуская дыаспара была актыўная, вялікая, давайте вот до 20-го года. До 20-го года у нас недзе раз на год нешта ладзілася намаганнямі некалькіх людзей. Але ж так, ну я вам скажу, нават вось калі я прыехала ў 14-м годзе, у меня было вялікае расчараванне ў беларусах. Таму што я разумела, што моя сітуацыя, ці просто мне так бачылася, што моя сітуацыя і сітуацыя маіх сяброў, якія падтрымлівалі ўсю гэтую беларускасць у тыя часы, бела-чырвона-белы сцяг, пагоню, всю гэтую ідэю, што яна была марнай, што яна была нікому не патрэбна. І гэта так выглядала. Я з'ехала ў вялікім расчараванні з Беларусі, таму што я насамрэч паверыла, што людзям Лукашенко падабаецца, і што калі наша нацыянальная ідэя там не патрэбна, калі беларусам гэта не патрэбна, то можа мне трэба заняцца сваім асабістым жыццём, уехаць у бяспеку і просто пачаць все спачатку. І таму 20-й год ён быў пераломны і вельмі даў надзею беларусам замежжа. Чаму? Таму што яны зразумелі, што все гэтыя ідэі яны патрэбныя беларусам. І таму яны актывізаваліся, таму і я нанова актывізавалася ў 20-м годзе больш рашуча. Мы хадзілі тут і на працэсты ў 20-м годзе. Тут вельмі такі моцны рух быў, і мы хадзілі на гэтыя сходы, мітынгі па 5 разоў на дзень у выходныя. То бок амаль як у Беларусі, тут усё мы у падтрымку зменаў на Беларусі. Таму 20-й год, так. Але мне распавядалі вось прадстаўнікі амерыканскай дыаспары, што до 20-го года у гарадах ЗША, дыаспара ў гарадах, ну как бы была далёка не ва ўсіх, не так як зараз, а калі па шчырасці, то была у адзінках, ну у Нью-Йорку, зразумела, ну была там у Вашынгтоне, ну і дзесьці яшчэ, я не памятаю колькі, ну але вось па пальцах можна было адной рукі пералічыць, дзе ў ЗША былі, у якіх гарадах беларускія дыаспары. І раптам у 20-м годзе
яны прачнуліся фактычна, ну ледзь не ў кожным горадзе, дзе большае, дзе меншае, але паўсюль прачнуліся. У Сан-Дыега як адбываўся працэс? Ну, скажем так, что у Сан-Дыега працэс адбываўся амаль так же ж, як і ў іншых гарадах, такім же чынам. То бок ёсць суполкі на онлайн-платформе, недзе там у Фейсбуку ці ў Тэлеграме, там, дзе людзі сустракаюцца, і там, вось, мне трэба нешта Беларусь перадаць, ці яшчэ нешта. То бок яны існавалі. І у Сан-Дыега, калі адбыўся 20-й год, проста ў гэтыя суполкі пачалі актывізавацца самі па сабе, вось каб выходзіць на мітынгі, каб падтрымоўваць гэты весь рух. І вось так гэта адбывалася амаль, я не кажу, што па ўсіх гарадах ЗША, а у большасці вялікіх гарадоў, я б сказала, ЗША, так? І гэта такі момант, ведаеце, у беларусаў яны такія ўсё там терпяць, а есть такая вось кропка, калі атрымоўваецца нейкі такі эмацыйны выбух. Вось ён і атрымаўся ў 20-м годзе як на Беларусі, так і ў беларусах замежжа. Беларусы замежжа мала чым адрозніваюцца ад беларусаў у Беларусі, як на мой погляд. Таму што ім таксама баліць пра Беларусь. Яны там нарадзіліся ў тых жа умовах, што беларусы ў Беларусі. Ну, зараз проста у іх склалася ўсё па-іншаму і ўсё. Ну, але... Дарэчы, я падпісаны таксама на пэўную там колькасць такіх вось гэтых чатаў гарадоў дыаспар, ну асабліва ў тых гарадах, дзе мне давялося выступаць з прэзентацыямі, і час ад часу там з'яўляюцца дзіўныя такія аб'явы, ну там ці звароты такія там з просьбай там типа: а подскажите, а почему это вдруг не летают самолеты в Минск? Или а чего это не ехать на лето у Беларусь? А что там такого страшного? Что случилось? И вот до гэтага часу это новые люди. Это тыя, хто не прачнуўся ў 20-м і ў 22-м, раптам чамусьці вот тут пачынаюць прачынацца, і што? То есть вот адкуль это? Што гэта? Вот вы можете, вас не здзіўляюць такія допісы? Ну, конечно, здзіўляюць. Потому что мы заўсёды думаем, что люди думаюць, як мы думаем, ну, ці больш-менш туды-сюды. Ну, конечно, здзіўляе, калі ты бачыш, што чалавек увогуле не цікавіцца грамадскім жыццём, ці там палітыкай, ці навінаў не глядзіць. Здзіўляе. І я скажу, што такія людзі ёсць у розных грамадствах, у розных краінах, і гэта не адметнасць беларусаў, што ёсць такія. Ну, слава Богу, што іх няшмат, але ну, вось яны пачытаюць чат, ім там все растлумачаць, і ўжо яны будуць ведаць, што там атрымалася. Ну, можа, у іх былі нейкія абставіны свае, я не ведаю, там у гарах жылі, і... Ну, бывае. Не, ну бывае, і пропусцілі той момант, калі, скажем, там ужо рэйсы не лётаюць у Беларусь, гэта можа быць, але ну я вот у мінулым годзе лётаў на лето у Беларусь, там же все нормально, все спокойно, что вы мне тут рассказываете? Ну это ж как бы троху іншая ситуация. Так, гэта, конечно, троху іншая ситуация. Но я думаю, что чалавек бывае адмаўляе глядзець праўдзе ў вочы. Гэта вельмі цяжка зрабіць выбар, ехаць в Беларусь ці не ехаць в Беларусь. Для некаторых людзей можа лягчэй паверыць у тое, што ў Беларусі ўсё нармальна, што яны едуць і кормяць рэжым сваімі грашыма. І ім лягчэй ад гэтага. Ці, можа, яны проста падтрымоўваюць рэжым Лукашэнкі, такія таксама ёсць, таму што мы ведаем тых, хто галасаваў у Злучаных Штатах, іх быў невялікі адсотак, але ж і быў, хто прагаласаваў за Лукашэнка.
Ну да, я ведаю, что ёсць такія, якія как бы кажуць, что Лукашенко молодец, ён еще правильно робіць, але пры гэтым как бы жывуць у ЗША і чамусьці вяртацца ў Беларусь не хочуць. Ну, по прыкладзе тых грамадзянаў России, якія з'ехалі і там за Путина, але вот чамусьці таксама жывуць падалей ад России, але не там. Але Марыя, все ж таки я разумею, там на хвалі эмацыйным у 20-м годзе там вось гэтая беларускасць, яна прачнулася, яна вылезла вот ізноўку ва ўсіх тых, хто даўно ўжо ў эміграцыі можа думаць, нават забыўся про тую Беларусь, кроме того, як бацькоў сваіх прыгадаць, і ўсё, і раптам все прачнулася, але прайшло 4 гады. Перамогі не здарылася, эмоцыі яны как бы ну ўжо пайшлі на спад, веры у тое, што перамога будзе хутка, прынамсі, ну ўжо бачна, што так не здарыцца. Як змяніліся настроі? Ці пайшлі ізноўку у сваё звычайнае жыццё тыя, хто прачнуўся, адышлі яны ўжо ад справаў дыаспары ці не? Ці наадварот пачынаецца такое, што давайте без палітыкі, давайте заставацца разам, там купальня ладзіць, дранік паці, але вот без палітыкі, без гэтых усіх ваших бел-чырвона-белых сцягоў, усяго астатняга. Вот як ідзе сітуацыя развіваецца зараз? Ну, па-першае, мы думаем пра бяспеку людзей. Мы ведаем, што ўсё ж такі шмат беларусаў у Амерыцы і ездзяць у Беларусь да бацькоў і гэтак далей. І настроі змяняюцца тым, што арганізатары нават думаюць зараз аб бяспецы. Бела-чырвоныя сцягі прысутнічаюць, але ж калі мы ўжо там фатаграфуемся, ці там на нейкіх відэа мы ўжо пытаем, ці хочаце вы быць у паблік, ці не, каб там недзе выставіць гэты здымак, ці не. Люди сталі больш асцярожнымі. Канешне, іх стала менш на мерапрыемствах, ну але ж гэта такая некрытычная лічба. Усё роўна людзі прыходзяць. Пра палітыку яны размаўляюць больш асцярожна, але ж тыя больш актыўныя людзі, якія размаўлялі пра палітыку, якія былі актыўныя ў 20-м годзе, я б сказала, 80% яны засталіся. Ну, зараз проста вось таму што гэтыя рэпрэсіі, все мы ўжо больш думаем аб бяспецы людзей. Марыя, вот расскажите мне ўсё ж таки, калі ласка, я разумею, што у вас ізноўку вярнулася вера ў беларусаў, якая пахіснулася ў 14-м годзе, але ну жывіццё вы сабе нармальна, нават у ЗША беларускім жыццём удзельнічаеце ў жыцці дыаспары, нават Сан-Дыега не паленаваліся прыехаць на маю прэзентацыю, якая праводзілася ў Лос-Анджелесе. Это колькі вы паспёцца, там гадзіны 3 ехалі як мінімум? Ой, так, там заўсёды трафік, ну як не прыехаць, конечно. Але, ну ладно, гэта ўсё правильно, асабліва прыехаць на прэзентацыю, это ўсё я падтрымліваю, але навошта вам каардынацыйная рада? Таму што я бачу перспектыву, як мы можам паўплываць на тое, каб нацыянальная ідэя прыйшла ў свой росквіт. Толькі праз два шляхі, якія я бачу. Гэта калі праз самасвядомасць кожнага беларуса, калі кожны робіць нешта для Беларусі, асабліва тыя, хто зараз за мяжой, таму што мы ведаем, што у самой Беларусі гэта зараз вельмі небяспечна. І другі шлях гэта праз палітыку. Як бы мы не казалі, што там палітыка тое-сёе, можа ёсць нейкія мінусы у палітыцы нашай прэзідэнткі, але ж без палітыкі моцнай дзяржавы не пабудуеш і без палітыкі не пабудуеш добрую, такую грунтоўную
ну, нацыянальную ідэю, давайте так назовем. Ці азначае тое што вось вы вырашылі так шчыльна ўвайсці у беларускую палітыку, як бы там да яе не ставіліся, што як толькі з'явіцца такая магчымасць, вы кінеце увесь свой здабытак у ЗША і вернецеся ў Беларусь? Такая магчымасць ёсць, я вам скажу, і я буду не унікальнай. Я ведаю шмат людзей, хто збіраецца вярнуцца ў Беларусь. Я не кажу, што можа назаўсёды. Я не кажу, што я там буду жыць на дзве краіны. Але ж зараз свет такі глобалізаваны, ведаеце, асабліва калі ёсць дакументы і ты не чакаеш візаў і гэтак далей, ты можаш жыць дзе заўгодна і все роўна рабіць нешта для Беларусі. Давайте я... Есть, напрыклад, сям'я беларусаў, вось такі прыклад. Яны вырашылі кожны год жыць проста ў іншай краіне. Проста для свайго досведу. Ён працуе праз Zoom, яна глядзіць за дзецьмі, і яны кожны год жывуць у іншай краіне, і гэта ім не перашкаджае лічыць сябе беларусамі. І я не бачу такога, што каб яны не захацелі паехаць у Беларусь. Асабліва ў Амерыцы. Ведаеце, вось чым мне падабаецца Амерыка больш за ўсё, гэта свядомасцю людзей. Калі ты ўжо эканамічна даходзіш да нейкай высокай планкі, ты ўжо пачынаеш разумець, гэта маі вынікі, гэта ніякая статыстыка, гэта проста назіранні такія з амерыканцамі. Ты ўжо пачынаеш разумець, што грошы гэта не ўсё. І ў цябе ў галаве такія ідэі, куды я магу сябе рэалізаваць. Тут вельмі развітае валантэрства, то бок ты можаш працаваць на працы, хадзіць там на поўны працоўны дзень, але ж не атрымоўваць зарплату, гэта будзе валантэрства. Пенсіянеры тут амаль усе валантэраць, то бок яны працуюць бясплатна. І шмат людзей, хто ездзіць проста так дапамагаць, то бок не за грошы, дапамагаць там Украіны, Афрыцы, напрыклад. І вось у меня такая візія, што беларусы Амерыкі, яны вось у Амерыцы, яны вельмі добра развіваюцца. І ёсць вялікая магчымасць, верагоднасць, я б сказала, ёсць вялікая верагоднасць, што калі Беларусь стане дэмакратычнай дзяржавай без Лукашэнкі, што яны вернуцца ў Беларусь, каб дапамагчы, каб зрабіць свой уклад свядомы у развіццё Беларусі. Гэта вельмі добра, так, што сапраўды. А дзеці вашы? Дзеці мае, яны любяць Беларусь, яны пытаюць: мам, калі там ужо Лукашенко сыдзе? У мяне старэйшая дачка вырашыла пайсці на political science. Я кажу, там давай, гэта палітычная дысцыпліна. Яна зараз, колькі там 2 гады засталося вучыцца у школе. І беларуская тэма ёй вельмі блізкая. І яна расказвае пра становішча Беларусі і ў школе, і піша працы пра Беларусь, пра дыктатуру. То бок у яе асяроддзі все ведаюць пра Беларусь, пра становішча ў Беларусі. І мае дзеці хадзілі са мной на ўсе сходы, на мітынгі, яны ведаюць, чым я займаюся. То бок я не кажу, што яны могуць вярнуцца. Яны могуць вярнуцца ў Беларусь. Яны будуць дапамагаць Беларусі. Але ведаеце, наконт дзяцей, якія жывуць у Амерыцы, я вось думала, што яны могуць зрабіць для Беларусі, калі не вернуцца. Будзем рэалістамі, што большасць з іх хутчэй за ўсё не вернецца ў Беларусь, а будзе уладкоўваць сваё жыццё за мяжою, вось на маім прыкладзе у Амерыцы вось тут. І
самае галоўнае для гэтых дзяцей беларускіх, каб Беларусь была ў сэрцы, каб яны ведалі, што яны з Беларусі, каб яны ведалі, каб яны ганарыліся, што яны з Беларусі. І вось у Амерыцы ёсць вельмі добрая такая, ну, не традыцыя, яны заўсёды данацяць. То бок амерыканцы любяць быць, ну, вось, любяць даваць грошы на тое, што здаецца ім карысна для як гэта сказаць? Яны любяць тое, каб быць часткай чагосьці такога вялікага. І вось гэтыя грошы, якія будуць зарабляць дзеці амерыканцы, якія беларусы па сэрцы, недрэнна было б, каб яны данацілі на беларускія справы. То бок мы ведаем, як бы ты там не казаў па-беларуску, як бы ты там не распавядаў пра чырвона-белыя сцягі, усе праекты і культурніцкія, і навуковыя, ўсё у нас з грашыма звязаныя. І гэта адзін з тых крыніц, это адна з тых крыніц, адкуль грошы могуць з'явіцца. Гэта моцная дыаспара, якая данаціць на гэтыя справы. Добра, давайте, Марія, звернемся нарэшце да сур'ёзных пытанняў. Скажыце мне, як чалавек, які ў прынцыпе выхоўваўся ў беларускім асяроддзі, які беларускасць з малаком маці і досведам, ці скажем, выхаваннем таты атрымаў, але мае ўсё ж таки меў, прынамсі, з 14 до 20 года крыўду на беларусаў, ці беларусы склаліся як нацыя? Канешне, склаліся. Нават калі глядзець проста па таму, што такое нацыя, яны склаліся. У нас ёсць свая мова, тэрыторыя, там нейкія псіхалагічныя адметнасці і гэтак далей. Але нават пры тым, што вось гэтая нацыя са сваімі адметнасцямі, але склалася, ці патрэбная ёй нацыянальная ідэя? Канешне, патрэбна. Канешне, патрэбна нацыянальная ідэя. Нацыянальная ідэя дапамагае жыць. Гэта такі штуршок і натхненне для жыцця. Гэта мы так думаем з вами. А яны ім дапамагае жыць, ну, у лепшым выпадку, можа быць, не вот эта вот беларускасць, а тутэйшасць. А я вот гэты вот такі тутэйшы, і я ні на якай не беларускай мове гавару, хаця гаворыць па-беларуску, а гавару вот па-нашаму тут, вот па-нашаму гавару. І не надо мне, моя хата з краю, і галоўнае, каб не было вайны, і вот не лезьце вы ко мне вот с этим вот усім. Навошта? Ой, вы ведаеце, тое, што вы зараз сказалі, гэта таксама з'яўляецца адной з рыс беларускай нацыянальнасці. Такая вось гнуткасць і, ну, такое слово ёсць прыстасаванне, яно носіць такі трохі негатыўнае адценне, але ж гэта і ёсць беларусы, гэта і ёсць Беларусь. І я вам скажу, вось, напрыклад, па тэорыі Дарвіна выжывае не той, хто мацнейшы, а той, хто можа прыстасавацца да змяняючыся умоваў. І гэта хто? Гэта беларусы пад гэта падыходзяць, таму што заўсёды там у нас нейкія войны, жывем, тэрыторыя мяжуе з Расіяй. Ну, канешне, калі вось браць глобальна, такое, хочацца, каб усе там са сцягам выйшлі там з сякераю, ўсё, мы там за нацыянальную ідэю, тое сёе. Але ж вось гэтая вось гнуткасць і прыстасавальнасць, яна і дапамагла беларусам выжыць як нацыі.
Ну можа быть і дапамагла выжыць, але ці дапамагла ўсё ж таки пабудаваць нацыянальную дзяржаву, пры тым што вот дзяржава ёсць, але наколькі яна нацыянальная, ці змагла умацаваць нейкія сваю нацыянальную ідэнтычнасць, а можа і змагла, але эта ідэнтычнасць не тое, каб вот нейкая такая нацыянальная беларуская, гэта вось такое стаўленне да мовы, да культуры, да гісторыі, гэта адметнасць і такая вось ідэнтычнасць у нас. Ну, я вам скажу, таму я і пашла ў каардынацыйную раду, таму што у нас вельмі не у нас вельмі, гэта чалавечая натура. Калі ты займаешься тым, каб зарабіць грошай, ці там вось гэтымі базавымі патрэбамі па Маслоу, як я ўжо казала, то ты там не вельмі думаеш там аб мове і гэтак далей. Ты робіш так, каб выжыць. У Беларусі, каб выжыць зараз, на жаль, вось і адчуваць сябе ў бяспецы, скажем так, трэба размаўляць па-расійску. І другое, каб адчуваць сябе ў бяспецы, ты павінен ісці, як сказаў закон, так? І вось таму я пашла ў каардынацыйную раду, таму што не ўсе людзі думаюць о такіх рэчах, як нацыянальная ідэя, сцягі і гэтак далей. І вось праз каардынацыйную раду, праз уладу гэтую нацыянальную ідэю і трэба падтрымліваць, уладкоўваць праз тое, праз законы і праз лабіраванне інтарэсаў менавіта нацыянальнай ідэі. Марыя, я ўсё зразумеў. Вы вот, як вы там рассказывалі, вы ўжо вось гэты свой базіс сабе забяспечылі, і ў каардынацыйнай радзе вот увогуле ў гэтай палітыцы это у вас валанцёрства у вас такое. Так, чаму не, нічога дрэннага ў гэтым не бачу. Так, па душы. Але ж, што я вам скажу, гэта не значыць, што калі б у мяне не было гэтага бейсіка, гэтай базы, каб я туды не пайшла. То бок, гэта не тое, што я будую сабе такую. Увогуле у беларусаў вельмі цікава, вельмі цікавая гэтая структура. Ёсць такія ёсць беларусы, я кажу пра стрыжань любой нацыі. Вось мы да іх і прыйшлі, на чым трымаецца нацыянальная ідэя і на чым трымаецца беларуская нацыянальная ідэя. Менавіта на такіх людзях, якія могуць пераскокваць з гэтай базы, і ў іх вось гэтая самасвядомасць ёсць сама па сабе. Такое пачуццё справядлівасці і пачуццё беларускай годнасці, яно нібыта у крыві. Вось я назіраю вось давно з Дмітром Дашкевічам, Паўлам Северынцам, і гэтыя людзі для мяне атаясамліваюць вось менавіта стрыжань беларускай нацыянальнай ідэі, стрыжань тых людзей, іх не можа быць многа, іх не можа быць шмат у любой нацыі, але ж менавіта на такіх людзях, якія адчуваюць гэтую справядлівасць, адчуваюць гэтую праўду, адчуваюць гэту беларускую нацыянальную ідэю, такой, якая яна ёсць, і не гледзячы ні на што, ідуць за ёй. Вось на такіх людзях і трымаецца беларуская нацыя. Як вы думаеце, ось вы сказалі, узгадалі такое пра тое, што ў нас зараз там глобальны такі сусвет, і пра беларусаў, якія ўмеюць добра прыстасоўвацца, гэта у пэўных сітуацыях гэта, канешне, вельмі добрая якасць, якая дазваляе і выжыць і справіцца з праблемамі. У пэўнай сітуацыі, канешне, гэта не вельмі добрая якасць, але што маема, то маема, як кажуць. Але ўсё ж таки, калі вяртацца да глобалізацыі, ну давайте прыстасоўвацца да тых працэсаў, якія ідуць ва ўсім свеце. Глобальны свет, межаў нема, ўжо можна сказаць такі постмадэрны перыяд.
А мы тут пачынаем разважаць про нацыянальную ідэю, давайте яе сфармулюем, а давайте мы вот нацыянальныя каштоўнасці нейкія свае адраджаць, вяртаць, прывіваць на адраджэнне нацыянальнай мовы, гісторыі, культуры. Такім чынам вось весь такі глобальны свет, і мы такія зараз сабе муры возводзім з нацыянальных каштоўнасцяў, прыгожыя такія муры, у арнаменты, але ўсё ж такі муры, з-за якіх мы выглядаем, і такія глобальны сусвет, да, а у нас тут вот за мурамі, зато по-беларуску. Можа, не трэба гэтага рабіць? Ну, я вам скажу, одно мне замінае. Мы глядзім на еўразвяз, што у іх такая адзіная структура, і ўсё ж таки там прысутнічае разнастайнасць. Разнастайнасць гэта заўсёды добра, заўсёды цікава, заўсёды выдатна, і заўсёды нацыянальная ідэя, яна выклікае годнасць за сваю годнасць і гордасць за сваю нацыю, гонар. І таму я лічу, нацыянальную ідэю трэба развіваць в всялякіх умовах. Глобалізацыі, не глобалізацыі, таму што гэта паказвае твою прыналежнасць, твою адметнасць. І вось калі чалавек успрымае сваю адметнасць з гонарам, гэта заўсёды добра. Да, можа быць і добра заўсёды, але вот все ж таки у нашай сітуацыі як нам што рабіць у тым сэнсе, што ўсё ж таки пераважная большасць людзей, давайте вось прыгадаем той же самы 20-й год, да, яны выступалі супраць Лукашэнкі, да, яны ўзялі ў рукі бел-чырвона-белы сцяг, але не больш за тое, нічога нацыянальнага у гэтым руху, ну прынамсі ад пачатку не было. Я супраць Лукашэнкі, вот, но со сваімі вот гэтымі нацыянальнымі там всякімі каштоўнасцямі ты да мяне не лезь, а то і ввогуле маглі сказаць, я за Россию, за Путина і супраць Лукашэнкі. Бел-чырвона-белы сцяг узялі ў руки, тому что гэта знак пратэста супраць вось гэтых лукашэнкаўскіх сцягоў, под якімі нас б'юць, ну і гэтак далей. То есть вот наколькі ўсё ж таки гэты нацыянальны складнік, ну ён патрэбны, то есть людзі змяняюцца, патрэбы змяняюцца, але можа быць патрэбныя людзям просто дэмакратычныя каштоўнасці, там свабодныя выбары, празрыстыя, сумленныя, там каб не было гвалту і гэтак далей. А вот ўсё гэта вот такое нацыянальнае, ну как-то вот не да часу. Ну, людям патрэбныя і дэмакратычныя прынцыпы, і гэта, я б сказала, асноўнае і першапачатковае, што трэба зараз рабіць. Гэта дэмакратычныя прынцыпы, выбары і гэтак далей. Нацыянальная ідэя, яна з неба не падае, гэта паступовая праца, я б сказала, праца праз адукацыю, пачынаючы з садка, каб у людзей быў выбар аддаваць беларускамоўны ці расійскамоўны садок. І калі будзе, напрыклад, у беларускамоўных садках больш бенефітаў, гэта я ўжо кажу, напрыклад, калі мы дасягнулі дэмакратыю і Беларусь без Лукашэнкі. То бок гэта першы крок, дасягнулі дэмакратыю, і потым ужо ідзе праца пра тое, каб гэта нацыянальная ідэя была у беларускіх галавах. Мы ж ведаем, што тое, што закладзена з дзяцінства, яно тое і застаецца. Вось паглядзіце, як зараз Лукашенко актывізаваўся з адукацыяй. Зараз у кожнай школе там гэты чырвона-зялёны колер аж немагчыма глядзець. Гэтыя ўсе патрыятычныя псевдапатрыятычныя всякие мерапрыемствы, взяўся ён за адукацыяй. Чаму? Таму што ў 20-м годзе, чаму ён гэты 20-й год быў? І ён быў яшчэ і таму, што вырасла новае пакаленне з новымі думкамі, з вольнымі думкамі, свабоднымі думкамі, якія ўжо могуць галасаваць, а ўсё жыццё яны бачаць аднаго і таго ж прэзідэнта. То бок адно другому не замінае. Зразумела, трэба, каб была дэмакратыя, людзі выходзілі ў 20-м годзе, першапачаткова не для нацыянальнай ідэі,
ну некаторыя выходзілі з нацыянальнай ідэі, будзем казаць так, але ж былі і тыя, хто выходзіў проста ў знак пратэсту за дэмакратыю. Але ж нацыянальную ідэю трэба развіваць, проста развіваць, паказваць, калі людзям не кажуць, калі з тэлевізараў ім кажуць не пра тыя ідэі, не пра тыя каштоўнасці, то пра што мы можам казаць? Добра, што хоць у некаторых людзей у 2020 годзе была нацыянальная ідэя, і добра, што людзі, якія выходзяць за дэмакратыю, разумеюць, што бела-чырвона-белы сцяг гэта дэмакратычны сцяг. Так, добра, глядзіце, спадарня Марыя, вот змянілася, рухнулі муры. І, безумоўна, я так думаю, што беларусы унутры Беларусі, яны будуць радыя, калі пачнуць вяртацца тыя беларусы з эміграцыі, якія ўжо там, скажем, зарабілі сабе грошай, маюць бізнесы, якія гатовыя ўкладацца ў развіццё Беларусі, беларускай эканомікі, ўсяго астатняга, ладзіць нават, можа быць, нейкія там культурніцкія праекты, ну вот нешта такое рабіць. І тут мы з вами такие наперадзе вось гэтага цягніка і такие, а мы вот вам принесли национальную идею. И она скажет, знаете что, вот инвестиции давайте, а свои национальные идеи, якія вы там понапридумывали у своих Варшавах и Сан-Диегах, вот там з імі і рабіце, што хочаце. Як вы думаете, наколькі такое магчыма? Ну, это я так таким жартаўлівым тонам, але расказаў про тое, што можа быць все ж таки з часам наша бачанне таго, якім чынам вось павінна гэта развівацца, якім чынам ісці, я маю на увазе больш такія тонкія матэрыі кшталту нейкай там нацыянальнай ідэі, свядомасці, ідэнтычнасці, яны ўжо могуць не супадаць з тым, як оно бачыцца там знутры Беларусі. Все ж таки мы змяняемся, і погляды у нас могуць быць розныя. І нам по выніку скажуць, знаете что? Что-то вот как-то вот не очень нам это все. Мы тут сами, а вы там як себе хочете, ну ці приезжайте и не выдурывайтесь тут. Не лезьте до нас со своими там понапридуманными у ваших замежжах своими национальными идеями. Ой, болючая тема, тому что так, такая верагоднасць ёсць, і яна ўжо існуе. Уже зараз я атрымліваю ад сваіх ўжо былых сяброў з Беларусі, што ты там машаш сцягам, сядзіш у сваёй Амерыцы і займайся сваімі справамі, аж смешна, і што цябе сумна па Беларусі і гэтак далей. Я такіх лістоў атрымала дастаткова, і беларус многіх, не скажу, што там большасць, але людзей раздражняе свабода беларусаў за мяжой. Таму што, ну, будзем разумець беларусаў у Беларусі, што яны знаходзяцца у перманентна стрэсавай сітуацыі, і калі там всякие санкцыі і гэтак далей, яны адчуваюць гэта на сябе, і магчыма, яны бачаць і вінавацяць па ўсім палітычна ці грамадска актыўных беларусаў за мяжой. Але што я хочу сказаць? Беларусы за мяжой гэта тыя ж беларусы, што і ў Беларусі. І я б сказала, што яны маюць тыя ж правы, што і беларусы ў Беларусі. Вельмі шмат годных людзей з'ехала па палітычных прычынах, і яны пакутаюць зараз. І мы можам зразумець беларусаў у Беларусі, больш-менш, таму што мы там жылі і так далей. А беларусы у Беларусі людзей тыя, што за мяжой, разумеюць не так. Яны думаюць, вось паехалі за мяжу, ім там соладка, ім там добра, ім не пагражаюць краты і гэтак далей. Тое, як жыць за мяжой, асабліва калі ты толькі што прыехаў, можа зразумець толькі беларуса замежжа.
Таму так, калі мы прыедзем у Беларусь, мы можам убачыць такое, што нам пачнуць казаць, што вы сюды прыехалі. Таму я просто заклікаю і падтрымоўваю беларусаў замежжа. Каб яны не забывалі, што яны маюць тыя ж правы, што і беларусы ў Беларусі, і што яны могуць туды вяртацца, і каб гэтую нацыянальную ідэю можна паглядзець па выбарах, трэба прасоўваць, трэба з гэтым працаваць, хай ідуць на выбары, у мясцовыя са сваімі ідэямі, хай расказваюць людзям, хай адукоўваюць людзей. І калі там большасць, напрыклад, за чырвона-зялёны сцяг, нават калі ўжо дэмакратыя уладкавалася, гэта ўжо праца, скажам так, на месцах. І гэта праца, гэта не тое, што там упала і ўсё. Добра, коротко, такі бліц. І ўсё ж таки ў новай Беларусі, на ваш погляд, палітычны рэжым, які лепш падыходзіць, лепш пасуе? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, манархія, княства вялікае? Парламенцкая, таму што з прэзідэнцкай мы бачым, што могуць быць, вось па прыкладу Лукашэнка, могуць быць хібы. Мне імпануе больш парламенцкая сістэма. Ну да, перафразуючы Лукашэнку, можна сказаць, наеліся мы гэтага ўжо вашага прэзідэнцтва. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская, але ж паступова. Так, не тое, што мы прыйшлі і адразу все загаварылі на беларускай. Гэта паступовы працэс, вось як быў у 20-х гадах беларусізацыі. Патрошачкі, але ж такім нармальным тэмпе. Беларуская мова адзіная дзяржавная мова. Ну і такім чынам нацыянальная ідэя ад Марыі Ефімавай гучыць як? Годнасць і вера. Годнасць і вера. Вера гэта рэлігійны вы змест укладаеце ці нейкі іншы? Я укладаю змест у... Не хочу казаць веру ў светлую будучыню, але ж вера ў тое, што Беларусь з беларускай нацыянальнай ідэяй яна ўжо вось-вось і хутка прыйдзе. Ну што ж, цалкам падтрымліваю. Нацыянальная ідэя такім чынам ад Марыі Ефімавай гучыць так: годнасць і вера. Вера у шырокім сэнсе, у нас, у беларусаў, у нашу годнасць і у нас саміх. Так, нават не ведаю, што вам паабяцаць у свой наступны прыезд у ЗША у якасці падзякі. У вас усе 3 кнігі нацыянальнай ідэі ёсць? У меня есть только 2. Первая и другая? Так. Ну, значится... Я думаю, первая и третья у меня есть, другой нема. Вось гэтай нема? Так. Ну, вось, бачыце, як адчуваў. Значыцца, вось гэтая кніга будзе вам у падарунак і ў якасці падзякі за ўдзел у нашай праграме і за выдатную нацыянальную ідэю. Такім чынам, годнасць і вера. Такая нацыянальная ідэя ад Марыі Ефімавай. Дзякуй вялікі за ўдзел у нашай праграме. Слухайце, глядзіце, трымайцеся годна і верце. Жыве Беларусь!